ад халера, нічога не атрымліваецца. З дзяцінства аж дагэтуль я захоплены мультфільмамі. Гэта цудоўна ўцякаць ад рэчаіснасці ў фэнтэзійны выдуманы свет. Калі быў малым, нават спрабаваў займацца анімацыяй, і ў мяне нічога не атрымлівалася. Урэшце я адвучыўся на мастака-жывапісца, стаў музыкам і вось ужо ў дарослым узросце вярнуўся да анімацыі. Ну як вярнуўся да анімацыі? Папросту мы з маім аднакласнікам Дзянісам пачалі ствараць анімаваныя відэакліпы да майго гурта Рэха. І нават у 2011 годзе узялі бронзу на кінафестывалі Бульба Муві. Вядома, я больш мастак, музыка, чымсі аніматар. Мая анімацыя саматужная, яна індзі, але мне пашчасціла працаваць, рабіць відэо для Войцюшкевіча, Вольскага, Чэшскай філармоніі, Івы, казак Адмаляваныча. Мы з Дзянісам зрабілі анімацыйны мультфільм пра Ніну, чэмпіёнку па ўсім на свеце, раю да прагляду. А цяпер пераскочым да літаратуры. Летась прапанавалі напісаць сярод іншых аўтараў, напісаць казку паводле біяграфіі выбітнай беларускі. Я абраў Камілу Марцінкевіч, напісаў казку і таксама зрабіў да гэтай казкі ілюстрацыі, праілюстраваў яе. Вось тут намаляваў жандара, намаляваў Камілу, которая на гастролях грае канцэрт. На жаль, я раней пра яе не ведаў, яна была для мяне ў ценю свайго бацькі, літаратара, знакамітага літаратара Дуніна Марцінкевіча. Ідылія, пінская шляхта, але аказваецца, яго дачка не менш таленавітая. Дзяўчына з 19 стагоддзя, яна такая сучасная, жывая, разняволеная. У 5 гадоў пачала граць канцэрты на піяніна, мела добрую базавую адукацыю прыватных настаўнікаў, таму гастралявала ў Кіеве, ў Вільні, прыдумляла музыку, яна кампазітарка. Апрача гэтага яна займалася, у сучаснай мове мы б сказалі, акцыянізмам, перформансамі, выліла вядро з вадкасцю на галаву губернатару. Дзеўка агонь, любіла людзей і Бога, і дзеля гэтай любові яна здзяйсняла ўчынкі. Бясплатна навучала музыцы беларускіх дзяцей, якія не маглі аплаціць навучанне, апекавалася хворымі, увяла моду на чорнае жалобнае адзенне, і гэта выклікала ва ўлады шал. З'явілася на фотаздымку, на першым фотаздымку, дагератып, сфотаграфавалася з паўстанцамі, яны былі ў паўстанцкіх кунтушах. Пасля гэтай фотаздымак побачылі жандары, улады, і яна атрымала высылку. У маёй казцы Каміла Марцінкевіч з дапамогай сваёй музыкі змагалася з шэрай навіслай хмарай, якая адбірала паветра, жыццярадаснасць у менчукоў. Пасля гэтай казкі я адшукаў стыпендыю, і за кошт гэтай стыпендыі я мог распачаць працу над анімацыяй. І я нават зрабіў такую пілотную эскізную серыю, напісаў песню пра шэрую хмару. Гэта такія замалёўкі, гэта анімацыйныя думкі над будучым вялікім праектам, які, я спадзяюся, калі-небудзь ўсё ж такі здзейсню, зрэалізую пры дапамозе вас, іншых калегаў, мастакоў, аніматараў. Знайду сродкі, час, магчымасці і зраблю ўрэшце рэшт нейкі беларускі мульцік пра Камілу Марцінкевіч. Над горадам нашым шэрая хмара руйнуе, марнуе надзеі і мары. Удзень у людзей пахмурныя твары, увечары душаць кашмары. Агуленая млявасць, панылы настрой, нармалена жывем мы пад хмарай сваёй. Таталіна нармальна поруч вядой, але запаліла надзеі святло. Хто? Каміла, адвага і сіла, змрок расчясніла.